А кандидаты от демократических сил прекрасно найдут свое место в моей команде, в новой власти, в управлении экономикой, политикой, дипломатией, культурой. Я убежден в том, что если мы все вместе осознаем, что на самом деле сегодня происходит, мы не станем спрашивать, для чего нам нужно сопротивляться этой фальсификации, для чего мы должны все вместе стать на площади. Я хочу, каб вы усвядомілі, што гэтыя выбары, яны проста называюцца выбарамі, а насамрэч гэта барацьба. Мы удзельнічаем у барацьбе, у жорсткай, бескампраміснай, і ў ёй не перамагчы без саюзнікаў. І ўпершыню нашымі саюзнікамі з'яўляюцца не толькі Еўразвяз, не толькі Злучаныя Штаты Амерыкі, але і Расія. І мы павінны скарыстаць гэты шанс. Дык дапамажыце самі сабе ў гэтай барацьбе, не заставайцеся абыякавымі да свайго лёсу, не верце, што нічога нельга змяніць. Можна, усё зменіцца, калі вы гэтага захочаце. Я пришел на выборы, о чем я говорил уже в первом выступлении, с 3 принципами. Порядочность, здравый смысл, уважение к людям. И эти 3 принципа – гарантия того, что я сдержу все свои обещания. Все. Проведу политические реформы и установлю главенство закона. Проведу политические реформы и установлю главенство закона. Я вам повторяю, как основу для всех дальнейших изменений. Проведу реформы экономические, которые поднимут уровень нашей жизни, которые поднимут зарплаты, пенсии. Пенсия не должна составлять менее 70% от зарплаты. Стоимость квадратного метра жилья не будет превышать среднюю зарплату. Мы будем выплачивать материнский капитал, чтобы рождались дети, $25 000. Мы вернем несправедливо отобранные льготы. А вернуть несправедливо отобранное – это всегда экономически выгодно. Потому что люди тогда начинают верить в справедливость, в то, что государство за них, что оно их больше не будет обманывать. И начинают больше работать на это государство, на то, чтобы страна двигалась вперед. Мораль всегда экономически оправдана. Добро всегда экономически оправдано. И совесть тоже. Усё у нас з вами будзе, але спачатку нам з вами трэба перамагчы на выбарах. Улада, дыктатура, сама ўладу сама нам перамогу не аддасць. Яе трэба будзе ўзяць. Таму паўтараю, што сказаў у мінулым тэлевыступе. Ні ў якім разе не ходите на датэрміновае галасаванне. Повторяю, не ходите на досрочное голосование. Голосуйте ў дзень выбораў 19 снежня і ў гэты ж вечар у 8 вечара 19 снежня прыходзьце на плошчу. И не бойся ничего. Приходьте разом с семьями. Я приду разом с жонкой и дочкой. Ничего не бойтесь. Многие у меня пытаются, а что на площади будет? Площадь будет мирная. Только мирная. На выборах у нас упершыню есть магчымасці зрабіць праўдзівы падлік галасоў. Колькі людей пришло, кто и за кого проголосовал, за что проголосовал, за будучыню, за рух наперад ці за так званую стабільнасць, якая ёсць застой. Упершыню пад ціскам зноў жа еўразвязу, дэмакратычнай сусветнай супольнасцю нам дазволілі выбачайце, прастудзіўся ўчора ў Магілёе, экзітпулы. Чаго?
Не было ранее ни на водных выборах. Не было. Тому, ведаючы праўдзівую карціну выбораў, мы будем разуметь, сфальсифікаваныя яны ці не. І калі яны сфальсифікаваныя будуць, то мы будем мець права адстойваць нашы галасы. Мы прыйдзем на плошчу і будем патрабаваць размовы з цэнтральнай выбарчай камісіяй. Мы будем патрабаваць, каб нам далі магчымасць сказаць праўду па радыё, па тэлебачанні. Мы будем гэтага патрабаваць. Мы будем патрабаваць дыялогу з уладай. Мы будем патрабаваць размовы з дзейным прэзідэнтам. Калі ён не захацеў з намі размаўляць у тэлестудыі, мы паклічым яго на плошчу. Але гэта не азначае, што мы рыхтуем з нашага боку нейкія сілавыя дзеянні. Ні ў якім разе гэта не азначае. Я перакананы, што Беларусь, як увайшла ў дыктатуру праз выбары, толькі праз выбары яна павінна з іх і выйсці. Толькі гэта будзе штуршком для нашага далейшага нармальнага развіцця. Гэтым разам плошча будзе мірная, як я ўжо сказаў, але вельмі складаная. На ёй будуць людзі і з'явяцца сілы з вельмі рознымі інтарэсамі. З вельмі рознымі інтарэсамі. Праз гэта верагодныя і правакацыі. Таму я прапаную праваахоўным органам, мінскай міліцыі, давайте разам абаронім плошчу ад брутальнасці, ад правакацый. Створаныя намі дружыны, гатовыя супрацоўнічаць з міліцыяй. Ва ўсім. З лекамі першай неабходнасці на плошчы будуць нашы медыкі. І я думаю, што мінскія ўлады забяспечаць непадалёку ад плошчы прысутнасць машын хуткай дапамогі. Мы гатовы ўсё зрабіць для таго, каб плошча была бяспечнай. Таму просім не зважаць на магчымыя заклікі выпадковых людзей. Не слухайце выпадковых людзей. Слухайце толькі тых, хто вас на плошчу паклікаў. Слухайце Уладзіміра Някляева. І, дарэчы, галасуйце за яго. Паверце, што мы пераможам. У іншых краінах у іншыя часы былі ўмовы шмат цяжэйшыя, чым у нас. Вось 20 гадоў у Чэхіі. 20 гадоў у Чэхіі. Вацлаў Гавал сядзіць на плошчы, глядзіць у акно, а там паліцыя, армія, і ён падыходзіць, глядзіць на іх і кажа: «Боже мой, як же мы адолеем усю гэту сілу!» І адолелі. Спачатку выйшла 100 чалавек, а пасля ўся Чэхія і змяла яна усю паліцэйскую і вайсковую сілу. І Вацлаў Гавал сказаў тады геніяльную фразу: «Ніколі не ведаеш, дзе і калі ўпадзе сняжынка, якая выкліча лавіну». Так вось я думаю, што ў нас, у Беларусі, гэтая сняжынка упадзе 19 снежня на плошчы ў Мінску. Мы шмат што зрабілі для таго, каб перамагчы. Засталося немного. Прыйсці і стаць на плошчы усім народам разам. Мы ляжым снапамі на таках, нас малоціць кожны, хто ў руках мае цэп. І так ва ўсе вякі яшчэ пытаюць землякі, што табе, паэту, да палітыкі? Як пытанне, так адказ наўпрост. Я прыйшоў, каб вы ўдыхнулі волі, каб без страху ўсталі ў поўны рост. І на ток не леглі ўжо ніколі, каб у родным краі валадарылі. Бог на небе, праўда на зямлі, каб збылося ўсё, пра што вы марылі. Я прыйшоў, каб вы перамаглі, а вечар гэты добры і жыццё наша будзе добрае. Дзякуй, да сустрэчы.